У Віцебску ладзіўся рэгіянальны семінар, прысвечаны пытанням інфармацыйнага забеспячэння сацыяльна-эканамічнага развіцця в области і задачам сродкаў масавай інфармацыі. Прадстаўнікі органаў дзяржкіравання, Беларускага саюза журналістаў, кіраўнікі газет і тэлеканалаў разгледзелі актуальныя напрамкі работы СМІ, абмеркавалі рэаліі існавання перыядычных выданняў, а таксама тэлебачання і радыё ў сучасным інфармацыйным полі. Асобную ўвагу надалі тэме інтэрнэту. Сёння гэта адзін з прагрэсіўных напрамкаў журналістыкі. Удзельнікі семінара абмеркавалі, якімі сёння павінны быць друкаванае слова і тэлевізійны эфір, каб канкурыраваць з віртуальнымі рэсурсамі. Все больше людей отдает предпочтение интернет-ресурсам. Мы тоже не стоим на месте. Мы развиваем, в каждой газете на сегодняшний день имеется интернет-ресурс, сайт. Сегодня имеется у нас и областной сайт госорганов. К слову сказать, в прошлом году на международном конкурсе телекоммуникаций и информационных технологий наш сайт Витебского облсполкома своей номинации занял первое место и получил «Хрустальный глобус». Мне здаецца, важна на гэтых семінарах пачуць голас з рэгіёнаў, пачуць голас рэдактараў раённых газет, пачуць голас тых блогераў, якія сёння працуюць на сайтах. Можа быць, шмат хто з іх і на грамадскіх пачатках, каб перадаць свае меркаванні, свае сентэнцыі, сваю грамадскую думку альбо грамадскую думку свайго асяроддзя. У рамках семінара кіраўнікі рэспубліканскіх, абласных і раённых СМІ наведалі тэлерадыёкампанію «Віцебск». Яны азнаёміліся з працэсам вытворчасці праграм, пабывалі на экскурсіі ў студыях і апаратных, атрымалі разгорнутыя адказы на свае пытанні. Падобныя сустрэчы пройдуць ва ўсіх абласцях краіны, а завяршальным этапам стане агульнарэспубліканскі семінар, які адбудзецца восенню ў Мінску.